Прывітанне, вы глядзіце канал Свабода Прэміум, з вами Дмітрий Гурневіч з Прагі. Сёння мы пагаворым пра тое, навошта Святлане Ціханаўскай дарацца ў розных галінах, што гэта, калі не ценявы ўрад, і на гэтае пытанне і іншае адкажа мой сённяшні госць Алесь Ляхновіч. Прывітанне, Алесь. Добрый дзень, вітаю. Алесь Ляхновіч, прадстаўнік Святланы Ціханаўскай у эканамічных рэформах ці ў эканамічных пытаннях. Зараз мы дазнаемся, Алесь, увогуле, скажы спачатку, як так сталася, што ты стаў прадстаўніком па такіх пытаннях Святланы Ціханаўскай? Наколькі нам вядома, ты быў даволі паспяховым чалавекам і ў прыватнай кампаніі, і ў аналітычным бізнесе, і зараз гэта фактычна палітыка. Так, сапраўды. Я атрымаў прапанову ад штабу Святланы Ціханаўскай, асабіста ад Святланы Ціханаўскай, каб стаць яе эканамічным дарадцам па эканамічных пытаннях, па эканамічных рэформах. Гэта патрэбна таму, што тут няма канфлікту. Нумар адзін для нас надалей застаецца палітычная павестка, то бок правядзенне новых свабодных і дэмакратычных выбараў, спыненне рэпрэсій, вызваленне палітвязняў, пакаранне злачынцаў. Эканоміка з'яўляецца у гэтым момент другасная, але яна важная, таму што ў пераходны перыяд патрэбна будзе разумець, дзе мы знаходзімся эканамічна і што рабіць, каб устабілізаваць беларускую эканоміку, і што рабіць таксама пасля правядзення новых свабодных выбараў. Ну вось, скажы, ласка, у чым палягае твая праца? Святлана Ціханаўская сказала, што ніякага ценявога ўраду не існуе, што гэта проста дарацы. Навошта дарацца па эканоміцы чалавеку, который хоча проста прыйсці да ўлады, каб правесці новыя выбары? Ужо тлумачу. Маім заданнем у нас яшчэ будзе прэс-канферэнцыя на гэты конт з прадстаўнікамі штабу Святланы Ціханаўскай і з прэзідыум каардынацыйнай рады, бо мы працуем разам у адной камандзе. Таму я толькі пакуль не буду забегаць наперад, не буду ўсё распавядаць, але скажу так, што мы ствараем каманду беларускіх эканамістаў, якія будуць працаваць над аналітыкай, над ацэнкай бягучай сітуацыі беларускай эканомікі, над канцэпцыяй эканамічнай праграмы для Беларусі. Дзякуючы гэтаму мы будзем размаўляць з міжнароднымі фінансавымі арганізацыямі і таксама з замежнымі ўрадамі, каб яны падтрымалі, каб яны стварылі, па-першае, антыкрызісны фонд для Беларусі на пераходны перыяд, па-другое, каб яны правялі мараторый на сплату беларускага дзяржаўнага доўгу, па-трэцяе, мы будзем размаўляць з міжнароднымі крэдытнымі агенцтвамі, такія як Standard & Poor's, Moody's, Fitch, наконт таго, каб, калі ім спадабаецца наша эканамічная праграма, каб яны таксама маглі пацвердзіць, што пры выкананні такой эканамічнай праграмы яны гатовы павысіць наш крэдытны рэйтынг, дзякуючы чаму гэта будуць дадатковыя грошы, якія застануцца ў беларускім бюджэце. Гэтыя тры рэчы дазволяць нам падтрымаць беларускае грамадства у пераходны перыяд, каб людзі, якія сёння за перамены, каб яны не страцілі ад гэтага, каб яны надалей мелі працу, каб яны надалей мелі заробак, пенсіі, іншыя выплаты. Скажы, ласка, ты, давай паговорым зараз канкрэтна пра візію эканамічную, якую прапануеш ты як прадстаўнік штабу або прадстаўнік каманды Святланы Ціханаўскай. Ты вучань Лешака Бальцаровіча, гэта польскі, дакладней, бацька польскага капіталізму, вядомы сваімі ліберальнымі поглядамі на эканоміку. Ці азначае гэта, што прыйшоўшы, умоўна кажучы, да ўлады Ціханаўскага, першыя 6 месяцаў ты дарываешся да ўлады, ці ваша каманда, якую ты там узначальваеш, ці каардынуеш, і вы пачынаеце дзікую прыватызацыю, пачынаеце звальняць там прадстаўнікоў тых рабочых прадпрыемстваў дзяржаўных, цалкам мяняеце ўвесь рынак, і расце беспрацоўе адразу. Ты сам казаў адным з выступаў, што рэформы непазбежна прывядуць да збяднення. Ці гэта вось будзе тая ліберальная палітыка? Першая каманда эканамістаў, якая будзе працаваць над эканамічнай праграмай, якая будзе кантактавацца з знешнімі суб'ектамі, гэта каманда тэхнічная, гэта каманда без палітычных амбіцыяў. Мы не збіраемся балаціравацца ці кандыдаваць на выбарах.
Мы працуем дзеля таго, каб сітуацыя ў беларускім грамадстве і ў беларускай эканоміцы у пераходны перыяд і пасля новых выбараў людзі разумелі, што ў нас ёсць ідэя, у нас ёсць план, мы ведаем, што рабіць. Гэта вельмі важна, гэта пазітыўная таксама пестка для людзей. Бо цяпер вельмі шмат людзей гатовая рабіць на шкоду беларускай эканоміцы, каб хутчэй прывесці да зменаў у Беларусі, але мы таксама мусім быць гатовы, каб падрыхтаваць людзей, каб падрыхтаваць, назовем гэта падушку бяспекі для беларускай эканомікі, для беларускага грамадства. Што тычыцца канкрэтна рэформ ці яго ліберальнага кірунку, справа ў тым, што вельмі часта мы неправільна думаем ці кажам пра тое, што рэформы прыводзяць да пагаршэння ці збяднення насельніцтва. Справа ў тым, што тое пагаршэнне, якое пачынаецца на пачатку рэформ, яно не звязанае з самім правядзеннем рэформ. Гэта звязана з тым, што ў беларускай эканоміцы ўжо накоплены вельмі вялікі дысбаланс. У беларускай эканомікі вялікі дзяржаўны доўг, у беларускіх дзяржаўных прадпрыемствах вялікі знешні доўг. У Беларусі зараз людзі здымаюць свае дэпазіты з банкаў, пачынаецца ціск на банкаўскую сістэму, людзі не працуюць эфектыўна сёння, бо ёсць такая не іншая палітычная сітуацыя. То бок тое, што ўжо ў бліжэйшым часам адбудзецца, мы бачым гэта, што калі сітуацыя палітычная не зменіцца, не будзе сапраўднага дыялогу ў беларускім грамадстве, то ўжо пад канец гэтага году, на пачатку наступнага, Беларусь чакае глыбокі эканамічны крызіс. І як вы разумееце, гэта не звязана з рэформамі. Так? Якраз таки гэта звязана з адсутнасцю палітычнага кансенсусу і адсутнасцю эканамічных рэформаў. Александр Лукашенко недавно казаў пра эканамічныя рэформы, што, маўляў, яго апаненты хочуць, апелююць да нейкіх рэформаў. Ён, напрыклад, прапануе вырабляць кардон у Беларусі. І ты, як эканаміст, як чалавек, які вучыўся ў лонданскай школе эканомікі, адной з самых прэстыжных у свеце, якія ты рэформы прапануеш для Беларусі? Тут пачну з таго, што Беларусь мае абсалютна ўсе шансы, есть патрэбны патэнцыял, каб на працягу аднаго пакалення, можа нават менш, чым аднаго пакалення, стаць заможнай краінай. Так сталася ў Польшчы, так сталася ў Чэхіі, так сталася на Славаччыне і ў многіх другіх краінах. Беларусы гатовыя да гэтага. У Беларусі, напрыклад, было даследаванне сацыялагічнае, якое паказала, што сярод усіх еўрапейскіх краінах у Беларусі другі самы высокі паказчык таго, колькі працэнтаў насельніцтва хацела бы, каб больш было ў эканоміцы прыватнага сектару. Так? То бок мы даўно ўжо не жывем у той эканоміцы і ў тых стэрэатыпах, калі там у 90-х было, што людзі хацелі, каб все ж таки гэта дзяржава адказвала за эканоміку. Сёння беларусы разумеюць, што без канкурэнцыі на рынку дзяржаўны сектар не можа быць эфектыўным. І таму патрэбны ў Беларусі праводзіць рэформы. Якія канкрэтна гэта могуць быць рэформы? Людзі не павінны гэтага баяцца. Па-першае, напрыклад, гэта стварэнне роўных умоваў вядзення бізнесу незалежна ад структуры ўласнасці і незалежна ад велічыні прадпрыемств. Атрымліваць ільготныя крэдыты ад дзяржаўных банкаў, а, напрыклад, малы і сярэдні прыватны бізнес, наадварот, плаціць высокія працэнты, таму што банк дзесьці мусіць адбіць гэтыя нізкія працэнты, якія выдзеліў дзяржаўным буйным прадпрыемствам. Так? Другая рэч, трэба правесці дэкрыміналізацыю дробных эканамічных злачынстваў. Не можа быць так, каб індывідуальны прадпрымальнік за тое, што не зрабіў нейкую дробную рэч, ідзе ў турму, праз гэта губляецца ягоны патэнцыял людскі, праз гэта губляецца ягоны бізнес. Так? Ці гэтыя рэчы спрэчныя? Яны не спрэчныя. Усе міжнародныя фінансавыя арганізацыі пастулуюць, што адной з першых перадумоваў да эканамічных рэформаў у Беларусі павінна быць рэформа сацыяльнай палітыкі. Азначае, сёння людзі, якія ў Беларусі страчваюць працу, іхняя дапамога па беспрацоўю складае ад 10 до 20 даляраў штомесяц. За гэтыя грошы немагчыма пракарміць сябе, пракарміць сваю сям'ю, перакваліфікавацца, дазволіць сабе падарожнічаць у іншыя месцы ці у сваім горадзе, каб ездзіць на інтэрв'ю, на новае месца працы і гэтак далей. Так? Міжнародныя фінансавыя арганізацыі кажуць аб тым, што трэба павялічыць дапамогу па беспрацоўю.
Трэба падтрымліваць людзей, якія хочуць перакваліфікавацца. Трэба павялічыць мабільнасць людзей. То бок, калі нават чалавек жыве ў сваёй вёсцы, у маленькім гарадку, і ў гэтым месцы няма канкрэтнай працы па яго кваліфікацыі, дзяржава павінна стварыць умовы, каб гэты чалавек мог лёгка даехаць у іншае месца, адносна недалёка ад яго месца жыхарства, і там працаваць, не з'язджаючы, не эмігруючы са сваёй вёскі, са свайго малога гораду ці раёну. Але означае гэта, што, напрыклад, людзі, которые выходзілі і хацелі баставаць у першыя дні пасля выбараў на нафтане, Беларускалі, МТЗ ці МАЗе, што яны страцяць працу, паколькі эканоміка зменіць проста сваю сутнасць. Яны выходзілі супраць Лукашэнкі за новую ўладу, а пазней у выніку гэтых рэформ гэтыя рабочыя заводу, которые у тым ліку датуюцца, проста беспрацоўнымі. Так не мусіць быць. Па-першае, мы ўжо бачым, што пры утрыманні статус-кво, пры тым, што адбываецца сёння ў Беларусі, гэтыя працоўныя і так губляюць працу. Сёння яны губляюць па палітычных матывах, сёння яны не маюць добрых, якасных умоваў працы, многія з іх. Сёння многія, хто працуе на дзяржаўных прадпрыемствах, працуе яны незадаволеныя тымі умовамі працы. Я не кажу толькі пра фінансавыя, агульныя умовы, спосаб працы, культуру працы на гэтых прадпрыемствах. То бок гэта праца нізкіх, можа не заўсёды, але часта гэта праца не задавальняе беларусаў. Калі паглядзець на канкрэтныя прыклады, можна пабачыць, што ўжо ў Беларусі за апошнія 26 гадоў вельмі шмат дзяржаўных прадпрыемстваў і так абанкроцілася альбо значна скараціла сваю колькасць працаўнікоў. Возьмем МАЗ, які быў калісьці адным з найбольшых прадпрыемстваў у Беларусі. У пікавы час на ім працавала 27 тысячаў працаўнікоў. У 2010 годзе на ім працавала ўжо менш за 22 тысячы працаўнікоў. Сёлета на ім працуе каля 15 тысячаў працаўнікоў. Ці тэндэнцыя відавочная на скарачэнне? Я лічу, што так. І калі мы нічога не будзем рабіць у беларускай эканоміцы, то гэтая тэндэнцыя працягнецца. То бок дзяржаўныя прадпрыемствы надалей будуць скарачацца, а прыватны сектар у беларускіх умовах будзе і так натуральным чынам павялічвацца насуперак дзеянням улады. Сёння Беларусь вельмі моцна залежыць ад расійскага рынку, вялікая доля экспарту туды. Скажы, калі ласка, а калі Беларусь павінна будзе стаць краінай з рынкавай эканомікай, як зменіцца гэты баланс, якім чынам і як пацерпіць краіна ад таго, што, напрыклад, трэба будзе арыентавацца і на іншыя рынкі? Беларусь, нягледзячы на афіцыйныя фармуліроўкі, што Беларусь з'яўляецца экспартаарыентаванай краінай, яе экспарт вельмі моцна канцэнтраваны. Ён канцэнтраваны і па структуры таварнай, то бок ёсць некалькі галінаў эканомікі ці некалькі асноўных тавараў, такіх як нафтапрадукты, як калійныя і азотныя ўгнаенні, як сельскагаспадарчая вытворчасць, якія складаюць вялікую частку гэтага экспарта. Па-другое, есть канцэнтрацыя геаграфічная, то бок большая частка гэтага экспарта трапляе ў Расію, ў адну краіну, гэта у розныя гады ад 40 до 50% беларускага экспарту. Вялікая частка трапляе яшчэ ў Еўрасаюз і на Украіну, то бок літаральна некалькі гандлёвых партнёраў. Беларусь дагэтуль не ўступіла ў сусветную гандлёвую арганізацыю. У сусветнай гандлёвай арганізацыі знаходзіцца каля 160 ці 170 краін свету, то бок практычна ўсе краіны свету, якія адказваюць за 98% міжнароднага гандлю. Беларусь, нягледзячы на гэта, што яна заяўляе у афіцыйнай улады, што мы экспартаарыентаваная краіна, Беларусь не імкнулася далучыцца да гэтай арганізацыі. Гэта неправільна. Гэта можа дапамагчы беларускім прадпрыемствам вырашаць канфліктныя сітуацыі ў арбітражным судзе сусветнай гандлёвай арганізацыі. Гэта таксама дазволіць беларускай вытворчасці прасцей трапляць на іншыя рынкі. Іншы прыклад, як можна спрасціць міжнародны гандаль для Беларусі, гэта падпісанне пагадненняў аб зоне вольнага гандлю. Напрыклад, у краінах у Еўрасаюзе, Еўрасаюз мае падпісаных такіх амаль 100 дамоваў з рознымі краінамі свету. Украіна мае падпісаных амаль 50 дамоваў. Беларусь мае падпісаных менш за 10. Так?
То бок мы яшчэ не дапрацоўваем, і ў нас ёсць патэнцыял, каб палепшыць умовы вядзення бізнесу і міжнароднага гандлю, і каб пачынаць дыверсіфікаваць свой экспорт. Глядзі, вось ты прыгожа пра гэта ўсё гаворыш, пра рэформы і пра тое, што трэба зрабіць. Людзі вымяраюць гэта ўсё ж такі і звыкліся да гэтага. Вымяраць сярэднім заробкам, які паводле Лукашэнкі павінен быў быць $500. Ну вось скажы, калі ласка, колькі будзе сярэдні заробак беларуса пасля правядзення ўсіх гэтых эканамічных рэформаў і на колькі гадоў яны павінны расцягнуцца? Ну, на дадзены момант гэта вельмі складана прадбачыць. Па-першае, мы не ведаем, калі ў Беларусі адбудуцца новыя свабодныя выбары, пасля якіх толькі зможна будзе праводзіць эканамічныя рэформы, бо яны будуць мець легітымнасць. Мы не ведаем, у якім стане будзе беларуская эканоміка, калі нарэшце адбудуцца гэтыя новыя свабодныя выбары. Па-трэцяе, мы не ведаем таксама, хто пераможа на гэтых выбарах і якая эканамічная праграма ўрэшце рэшт будзе рэалізавана. Таму я зараз не бяруся адказваць, колькі будзе... Ну, я кажу пра твою візію рэформаў. Напрыклад, там, не ведаю, сярэдні заробак, скажем, там, 1000 евро, 1500. Не ведаю, як сказаць, медыянны. А колькі ён быў бы ў Беларусі? Колькі ён можа быць? В Эстонії, там, 1500, 1200 мінімальны, ці колькі? Ну, давайте можам так і параўноўваць з краінамі нашымі суседзямі. 30 гадоў таму беларусы і палякі жылі прыкладна на аднолькавым эканамічным узроўні. То бок, яны прыкладна спажывалі столькі ж там прадуктаў, яны мелі столькі ж квадратных метраў жытла на чалавека, яны мелі ж прыкладна аднолькавыя прадукты кшталту там лядоўня, тэлевізар, іх машына і гэтак далей. Гэта было 30 гадоў таму. Пасля гэтага мы абралі, Польшча і Беларусь абрала зусім розныя шляхі развіцця эканамічнага, палітычнага таксама, але эканамічнага развіцця. Прайшло 30 гадоў, гэта ўжо вялікі кавалак часу і можна ацаніць вынікі. А вынікі зараз такія, што на сённяшні момант беларусы вельмі гатовы былі бы жыць на такіх умовах, як жывуць палякі, і ніхто з Польшчы, я думаю, не гатовы быў бы, альбо вельмі нешматлікія людзі гатовы былі бы пераехаць з Польшчы ў Беларусь, каб тут атрымліваць адукацыю, каб тут працаваць ці рэалізаваць свой патэнцыял. Так? На гэта спатрэбілася як бы 30 гадоў, але я думаю, што гэта адрозненне бачна было ўжо значна раней. Гэта калі казаць пра доўгую перспектыву. Так? Пра 30 гадоў ці 20 гадоў адно пакаленне. Праходзіць адно пакаленне, і праз тое, што мы выбралі неправільную эканамічную палітыку, эканамічную мадэль развіцця, то сёння мы вельмі моцна адстаем ад нашых суседзяў. Асабліва ад тых, у якіх гэтыя рэформы прайшлі паспяхова, гэта Польшча, Чэхія, Славаччына, Эстонія. І надалей, калі мы не будзем праводзіць гэтых рэформаў, мы толькі будзем адставаць. Наша моладзь будзе з'язджаць за мяжу, па эканамічных прычынах, сёння яны будуць з'язджаць па палітычных таксама прычынах. Бізнес будзе пераследаваны ў Беларусі, калі ўсё застанецца як ёсць. І таму, на жаль, без сапраўднага дыялогу, без змены палітычнай сістэмы, без змены эканамічнай сістэмы, на жаль, беларускую эканоміку чакае невясёлы лёс. І апошняе пытанне, дазволі, вельмі асабістае будзе. Я ведаю, што дзеля таго, каб стаць прадстаўніком Святланы Ціханаўскай, ты звольніўся з працы, гэта праца у глобальнай кампаніі Ernst & Young. Навошта была такая ахвяра дзеля абсалютна невядомасці, у якую ты зараз, скажам, увайшоў, бо гэта і адначасова і палітыка робленая за мяжой, без магчымасці ўезду Беларусі, так разумею. Для мяне гэта быў вялікі гонар атрымаць такое запрашэнне да супрацы, да працы на карысць Беларусі. Для мяне гэта была як бы самае асноўнае. Ёсць у вялікіх міжнародных карпорацыях ёсць этычны кодекс. Па гэтаму этычнаму кодексу немагчыма выконваць дзве функцыі адначасова. То бок працаваць і ў бізнесе, і займацца грамадска-палітычнай дзейнасцю. Таму я лічу, што гэта абсалютна чыстая пазіцыя з абодвух бакоў. Яна прымальная для мяне, яна прымальная для штабу Ціханаўскай, для фірмы. І карысная таксама, бо я магу
100% свайго часу прысвяціць для працы над беларускай будучыняй, над беларускай эканомікай. Дзякуй вялікі. Гэта быў Алесь Ляхновіч, прадстаўнік Святланы Ціханаўскай у эканамічных пытаннях, у пытаннях эканамічных рэформаў. Ён на сувязі з Вільні, дзе, наколькі мне вядома, якраз такі сустракаецца са Святланай Ціханаўскай. А вы глядзелі канал «Свабода Прэміум», для вас працаваў Дмітрий Гурневіч у Празе. Подписывайтеся на наш канал, сачыце за нами на сайце «Свабода.орг» і за люстэркавымі сайтамі ў Беларусі. Шукайце нас у Тэлеграме. Дзякуй, што былі разам з намі. Заставайцеся са свабодай.